Вітаю, мой дарагі сябра. Адкладзі ў бок усе свае справы і планы, усе турботы і хваляванні, ды прысвяці наступныя колькі хвілін сабе. Уладкоўвайся зручна, заплюшчвай свае вочы і слухай мой голас. Глыбока ўдыхні і спакойна, павольна выдыхні. Разам з выдыхам адпусці усе свае клопаты, усе думкі пра заўтра ды ўспаміны пра ўчора, усе няскончаныя размовы, незавершаныя справы. Зараз яны нам не патрэбныя. Зрабі глыбокі ўдых. Павольна, спакойна выдыхні. Засяродься толькі на сваім дыханні. Павольны глыбокі ўдых, павольны лёгкі выдых. Адчуй сябе, усё сваё цела ў прасторы і часе. Тут і цяпер існуеш толькі ты. Новы глыбокі ўдых і павольны, спакойны выдых. Адчуй, як пяшчотная цёплая хваля набягае на твае стопы, ахінае іх, змываючы усю стому, усё напружанне. Глыбокі ўдых і павольны выдых. Цяпло і лёгкасць ад ступакоў падымаюцца вышэй, ахутваюць твае лыткі, калені, перацякаюць на сцёгны. Адчуй, як твае ногі расслабляюцца. З іх сыходзяць усе заціснутасці, усё напружанне, пачуццё віны і сораму, страх і неспакой. Глыбокі ўдых і спакойны, павольны выдых. Цяпло і пяшчота разліваюцца па тваіх крумянках, затапляюць тваю паясніцу і жывот.
новий вдих. І на видиху отпусти усё напруження со свого живота. Нехай він стане м'яким. Усі вантроби розслабляться, супокояться, настрояться на потрібний лад. І ще один глибокий вдих. Свежее паветра наполняє твои груди, ахутвая их пяшчотным теплом, здымая ўсе заціснутасці, усё напружанне. Зараз ты дыхаешь наполніцу, легко и свободно. Глибокий вдих. Тепло и супокоение пяшчотными промнями струменятся по всім твоим теле. Яны саграюць твою спину, здымаюць з твоих плеч цяжар залішняй адказнасці, празмерныя турботы і клопат. Адчуй, як распраўляюцца твае плечы, расслабляюцца перадплеччы, локти. Стома і напружанне сцякаюць з твоих рук. Саграюцца і расслабляюцца твои далоні і кожны пальчик. Глибокий вдих. Повольный видих. Твои руки стали безважкими. Яны цалкам расслабленыя. А теплая пяшчотная хваля подымается до твоей шеи, ахутвая яе бязважкім шалікам, саграе, расслабляе, змывае ўвесь непракрычаны боль, усе нявыказаныя словы, вызваляе ад крыўд ды злосці. Супакаенне і лёгкасць перацякаюць на твой твар. Расслабляецца сківіца, подбороддзе. Лёгка і хораша стае твоим шчакам, носу. Расслабляется лоб, повеки, сыходзіць напружанне з вачэй.
новый удых. Легкий, спокойный выдох. Твое тело цалкам расслабленное. Ты быццам лунаеш па-за прасторай і часам. Табе хораша і утульна. Спакойна і бяспечна. Тут і цяпер існуеш толькі ты. Кожны чалавек пачынаецца з кропкі. Знайдзі сваю кропку адліку. У жанчын гэта ніз жывата. У мужчын сонечнае спляценне. Пакладзі туды свае далоні. Адчуй цяпло, што струменіцца з самага твайго цэнтру. Убач, як там пульсуе, пераліваецца рознымі колерамі яркая жарынка. Адчуй, што ўвесь сусвет пульсуе разам з ёй. Пульсуе ў рытме твайго сэрца. Назірай, як твая кропка жарынка пульсуе ў тваім целе. Пераліваецца рознымі колерамі. Напаўняе цябе цяплом і святлом. А зараз вазьмі яе на далоні. Падымі рукі ўгару і выпусці сваю жарынку ў аксамітна-чорнае начное неба. Няхай яна заззяе там яркай зоркай. Прыслухайся да сваіх адчуванняў. Свежы ветрык ледзь кранае тваю скуру. Яркі водар начных кветак абуджае твае патаемныя мары. Летуценне, фантазіі. Адчуй пад сваімі босымі нагамі пругкую прахалоду лясной сцяжынкі. Пачуй таямнічы перашэпт векавых дубоў, што стаяць паабапал сцяжынкі, па якой ты крочыш. Адчуй захапленне і цікаўнасць. Што чакае цябе там, наперадзе? Смела кроч па начным лесе насустрач гэтаму важнаму, цікаваму, неабходнаму.
Цяжынка прыводзіць цябе на лясную палянку да магутнага дрэва. Яно стаіць тут спрадвеку, назіраючы за самім жыццём. Спыніся каля ляснога асілка. Лёгка дакраніся да яго галінак. Адчуй велічную моц і спакой, што сыходзяць ад дрэва ахоўніка сусвету. Падымі вочы ўгару і знайдзі на цёмным глыбокім небе сваю зорку-жарынку. Палюбуйся на яе. Дазволь яе святлу азарыць усё навокал. Заўваж, якімі выразнымі сталі цені. Адшукай сярод іх свой. Угледзься ў яго цемрач. Што ў ёй хаваецца? Усе твае думкі, якія ты альбо нехта з твайго атачэння лічаць непрыстойнымі. Усе цёмныя жаданні ды злыя памкненні. Усё, чаго ты саромеешся ў сабе, не хочаш прыняць. Усё, з чым ты ці твае блізкія змагаюцца. А зараз працягні сваю руку насустрач свайму ценю. Што б у ім не хавалася, гэта ўсё адно частка цябе. З сабой не трэба змагацца. Сябе варта прыняць. Прыняць з усімі сваімі хібамі і цёмнымі думкамі. З дзіўнымі фантазіямі і незразумелымі іншым жаданнямі. Ты жывая істота. Ты можаш быць розным. Усвядом гэта і прыймі сябе. Свой цень без асуджэння і вайны. Без папрокаў і пагрозаў. Без якіх бы то ні было умоў. Пабудзь у гэтым стане поўнага прыняцця. Зараз ты адзінае, непадзельнае цэлае. Здаровая, моцная і шчаслівая асоба. Ты можаш быць розным. Ты можаш мяняцца.
І кожны раз, як адчуеш, што самакрытыка, папрокі і асуджэнне перакрываюць табе паветра, замінаюць жыць і рухацца наперад, прыходзь сюды, пад шаты спрадвечнага дрэва. Шукай свой цень і прымай яго. Прымай цалкам сябе. А зараз глибоко вдихні і адчуй усё сваё цела у прасторы і часе, ад макаўкі да пятаў. Адчуй сваю цэласнасць. Адчуй радасць жыцця і любоў да ўсяго існага. Яшчэ адзін глыбокі ўдых. І на выдыху расплюшчвай свае цудоўныя вочкі. З вяртаннем, дарагі сябра!